Добрый дзень, паважаныя гледачы і слухачы канала «Казкі на канапе». Сёння адзначаецца Сусветны дзень кнігі. Прыемная падзея, сапраўды. А яшчэ сёння будзе праходзіць красавіцкая поўня. Яна называецца поўня першацвету. Гэта час гарманізацыі асобы чалавека, кожнага з нас. І, дарэчы, у гэты час можна вырабіць абярэгі ад злых духаў і ад злых вачэй, і ад злых людзей. А трэцяе, сёння лепшы час, лепшы момант, каб зрабіць або даставіць хаця б аднаму чалавеку радасць. І таму менавіта сёння я вырашыла даставіць радасць, моманты радасці юбіляру. Заўтра дзень народзінаў беларускай пісьменніцы, прыгожай пісьменніцы Кацярыны Хадашевіч-Лесавой. У яе прыгожы яшчэ такі малады юбілей. Тым не менш, хочу сказаць, што не так даўно Кацярына Станіславовна падарвала мне сваю новую кніжку, якая называецца «Падарунак караля». Гэта казка, казачная гісторыя. І сённяшнім днём мы пачнём чытанне гэтай казкі. Жыў-быў кароль Якаў. Добры такі кароль, і каралеўства яго было багатае, і багацце, і ўсяго нажыў гэты кароль. Толькі адзіны ў яго не было, так падалося, што не было ў яго сям'і. Вось, не ажаніўся кароль у свой час. А зразумеў, што ўжо старасць хутка наступае, і трэба ж некаму сваё каралеўства перадаць. Каму перадаць тое каралеўства, калі дзяцей няма ў яго? Гэта вельмі важна, каб трон дастаўся у добрыя рукі, добраму чалавеку. Але не ведаў, як жа, што рабіць. І паслухаў кароль, паклікаў кароль Якаў сваіх саветнікаў, каб прыдумаць, як непрыкметна прагледзець да тых прэтэндэнтаў, якія маглі б стаць каралём у будучым. Не ведаю, і пачалі яму яго саветнікі прапановы ўсякія уносіць. Вось адзін з іх сказаў, што аб'едзьце сваіх родзічаў, пагасцюйце ў іх, паназірайце, адказаў адзін міністр. Ой, гэта вельмі доўга і цяжка, адказаў манарх. Тады па аднаму да сябе іх выклікайце. Ой, гэта таксама крыху прасцей, але ж гэта таксама не падыходзіць, таму што я не ведаю, для якой мэты мне іх выклікаць у сваё каралеўства. А яшчэ у гэтай зале прысутнічала прыдворная скрыпачка Веленда. Яна заўсёды была побач з каралём. Любіў той, каб дзяўчына яму нягучна найгравала спакойныя мелодыі, так манарху лепш думалася. Веленда была дачкой прыдворных музыкаў, што памерлі ад хваробы падчас эпідэміі, калі дзяўчынка была яшчэ зусім маленькай. І кароль Якаў паабяцаў дапамагаць гэтай сіраце. І засталася яна жыць у палацы, атрымала адукацыю музычную ды прафесію і стала любімай артысткай яго вялікасці. Мелодыі, якія яна віртуальна выводзіла на скрыпцы, мелі чароўнае ўздзеянне. Яны здымалі любую стомленасць, дапамагалі знайсці вырашэнне складаных каралеўскіх праблем, падымалі настрой, праганялі сум. І сама светлавалосая сінявокая прыгажуня па душы была каралю Якаву. Глядзеў ён на гэту дзяўчыну і шкадаваў, што яна не яго ўнучка, і ён не можа перадаць ёй сваё каралеўства. А па вечарах Меленда і Якаў гулялі ў шахматы. Гэта сам кароль яе навучыў. І такая была разумніца Веленда, што ў палацы не знаходзілася для яго вялікасці лепшага саперніка за шахматнай даской. І вось бывае так, нягучна грае дзяўчына мелодыю, а кароль ходзіць па зале, ды ўслых над нечым разважае, думае, як нейкае пытанне вырашыць. І Веленда шэптам падказвае яму выйсце. Кароль хваліць сваю разумніцу, а часам яе ціхія падказкі за свае ўласныя нават думкі прымае.
Вось і зараз раюся за сваімі міністрамі пра найважнейшую справу. Хачу я непрыкметна паназіраць за прэтэндэнтамі, каб яны не здагадаліся, што я спадчынніка выбіраю, і не імкнуліся паказацца лепшымі, чым ёсць на самым справе, задумліва сказаў кароль. І тады скрыпачка, якая ціхутка зайграла вясёлую мелодыю, прагаварыла: «Можа, вашай вялікасці баль зладзіць і ўсіх разам сабраць, няхай танцуюць». Вось я вам пакажу ілюстрацыю, як Віленда гуляе ў шахматы з каралём Якавам. Далей яна прадаўжала: «У нязмушнай атмасферы будзе і відаць, хто ж які». «Праўда, што?» – узрадаваўся манарх. «Якраз і дзень народзіны ў мяне хутка, ёсць нагода паклікаць гасцей». Вырашыў гаспадар сабраць у сваім палацы ўсіх родзічаў, запрасіць суседзяў манархаў і нават замежных каралёў. І пакуль каралеўскія вяшчальнікі развозілі запрашэнні гасцям, рыхтаваў шыкоўнае свята. З-за мяжы выпісаў найлепшых кухараў, каб здзівіць выкшталцонымі пачастункамі. Запрасіў знакамітых музыкаў, каб ігралі танцавальныя мелодыі на любы густ, каб забаўляліся госці, паклікаў спевакоў і тэатральных акцёраў, дрэсіроўшчыкаў нават з экзатычнымі звярамі, акрабатаў, факіраў, штукароў. Ва ўсёй падрыхтоўцы дапамагала яму, канешне, Віленда. «Ой, дзівосны атрымаецца баль, ваша вялікасць, госці будуць задаволены», – радавалася дзяўчына. «Ну і ад цябе, моя любімая артыстка, я чакаю выступлення», – сказаў кароль. «Ой, ну хіба ж я магу побач з лепшымі замежнымі музыкамі на каралеўскім балі выступаць?» – сумелася Віленда. «А то як жа? Тваё выступленне будзе самым дарагім майму сэрцу», – шчыра адказаў кароль. Прыемна было дзяўчыне чуць такія словы. Пачала яна думаць, як жа здзівіць і парадаваць яго вялікасць. І вось, калі наступіў дзень народзіны караля, змехаліся усе у палац знакамітасці, і каралевы, і прынцы, і цары, і царыцы, і імператары, і імператрыцы. У іх былі прыгожыя шыкоўныя ўборы. Хоць і не абвяшчаў кароль Якаў, што будзе выбіраць сабе пераемніка, але ўсе здагадваліся, што нешта неспраста кароль сабраў іх у такі прыгожы час, на такі прыгожы баль. Гасцям было цікава першымі навіны даведацца, ды на балі пагуляць. А сваякі гаспадара прыкмет ужо і прыглядаліся да палаца задаволена, ацэньвалі багатую спадчыну. Адзін на другога касавурыліся, зайздросна разважалі, каму ж, можа, гэта раскошаўся дастацца. І, канешне, пачала гэты баль скрыпачка Віленда, любімым паланэзам караля Якава. Гаспадар свята запрасіў унучку сваёй сястры. Тая здаволена хіхікала, а кароль падчас танца тое ўсё яе пытаўся. Калі сціхлі апошнія гукі паланэза, кароль ветліва усміхнуўся сваёй сімпатычнай партнёрцы і, вярнуўшы яе бацькам, пачаў прыглядацца да іншых прэтэндэнтаў. Не падходзіла яму гэта легкадумная красуня на ролю ўладаркі дзяржавы. А як пачалі кухары заморскія гасцей частаваць, падышоў кароль да маладога прынца, які даводзіўся яму сваяком па лініі дзядзькі. «Ці не сумуеш на маім балі?» – прызнаўся, прыязна усміхнуўся гаспадар. «Ой, як у вас весела, ваша вялікасць!» – ветліва адказаў прынц. Вось я вам пакажу прыгожую ілюстрацыю балю гэтага каралеўскага. «А што з забаў ты ўжо паспеў паглядзець, мой дарагі госць?» – пацікавіўся кароль. «Ой, не магу нічога пакуль выбраць. Пайсці на майстэрства факіраў палюбавацца, ці на звяроў экзатычных пабачыць, ці звяроў пабачыць», – уздыхнуў прынц. «Ну, баль жа да раніцы будзе доўжыцца, можаш усё паспець». «Можа і так, але ж я не ведаю, з чаго мне б хацелася пачаць», – паціснуў плячыма прынц. «Тады раю з пачастункаў. І запрашаю цябе незвычайныя стравы пакаштаваць», – сказаў кароль і павёў суразмоўцы да багатага стала.
Ой, нават не ведаю, што мне тут выбраць. Пакутлівая грымаса цяжкага прыняцця рашэння насунулася на яго твар. І гаспадар кароль Якаў, канешне, ўжо не разглядаў гэтага прынца на пасаду прэтэндэнта на роль, таму што зразумеў, што з ім кашы не зварыш, будзе нават вельмі доўга будзе нейкія рашэнні прымаць. І ў гэты час гэты малады прынц вырашыў пачаставацца пірагом, які высокай гарой узвышаўся на краі стала. Госць паслухмяна выцянуў першы кавалак і ўжо адкрыў рот, каб паспытаць. І раптам з гэтага пірага, з месца, адкуль была ўзята порцыя прынца, ледзь не ў твар яму пырхнула жывая птушка, а за ёй другая. Напалоханы прынц замахаў рукамі, адбіваючыся гэтым пірагом. А вось малады каралевіч, таксама дальні сваяк караля Якава, што стаяў побач, спрытна злавіў адну птушку адной рукой, другую адну, а другой другую, і сказаў: «О, цудоўны сюрпрыз у вас атрымаўся, ваша вялікасць! Самы новы і модны зараз пры каралеўскіх дварах пачастунак. Драздоў на волю, а мы пакаштуем гэта дзіва». І вось гэты каралевіч адпусціў птушак праз акно і адрэзаў яшчэ адзін вялікі кавалак ад моднага пачастунку. І зноў з сярэдзіны гэтага пачастунку выпархнулі птушкі пад задаволеныя воклічы і апладысменты гасцей. Музыка грала, а гэта дразды пакружыліся ў зале і вылецелі ў выратавальнае вакно. Каралевіч, кароль у думках адзначыў спрытнасць гэтага каралевіча і яго дасведчанасць у кулінарнай модзе. «О, я бачу, цябе не так проста будзе здзівіць нечым адметным на маім балі», усміхнуўся яму кароль Якаў. «То, можа, я здолею здзівіць вашу вялікасць», сказаў каралевіч і прапанаваў. «А давайце загуляем у карты. Калі я прайграю, аддаю вам свой фамільны пярсцёнак. Калі ваша вялікасць, дык…» Ён кінуў позірк на карону манарха, і вочы яго бліснулі хваравітым агнём. А праз імгненне госць перавёў іх на медальён гаспадара, суцэльна ўсыпаны дыяментамі, і ціха дадаў: «Ну, дык вы падорыце мне на памяць ваш медальён. Буду захоўваць яго да канца свайго жыцця». Кароль зразумеў. Перад ім стаяў аматар азартных гульняў, які ў момант усё каралеўства спляжыць. Вочы яго вялікасці з аднаго позірку адрознілі фальшывае золата і шкельцы замест каштоўных камянёў на фамільным пярсцёнку. «Ой, лепш схадзі на факіраў паглядзі», адказаў кароль і пайшоў далей па зале. «А, я яшчэ адыграюся», крыўдліва кінуў услед каралевіч, разумеючы, што страціў магчымасць атрымаць у спадчыну багатае каралеўства. І ён уявіў, колькі б мог гуляць на такія багацці. О! Да Якава падышла яго стрыечная пляменніца разам са сваёй дачкой прынцэсай. «Ваша вялікасць, наша дачушка першая ў свеце прыгажуня. Палюбуйцеся». Прынцэса ганарліва кіўнула і азірнуўся ў затое люстэрка, якое атрымала ў руцэ. Бачыў кароль, што яна ўвесь час сабою ім любавалася. Ён яшчэ праглядаўся, ці не прарасло яно да яе рукі. Так і не зразумеў. А прынцэса свайму адлюстраванню ў захапленні шаптала: «О, у мяне будзе самая дарагая ў свеце карона. Ніхто і ніколі не параўнаецца са мной у прыгажосці. Толькі б хапіла спадчыннай казны». Але тут маці непрыкметна тузанула дачку, загадваючы маўчаць. Але ўладар толькі паўсміхаўся, быццам жарт пачуў, і далей пайшоў. Ну, сумна стала каралю Якаву, што, пагледзячы на сваіх родзічаў, якія прыехалі ў палац, чаму такая моладзь пайшла, што і каралеўства нават перадаць няма каму. І прыпыніў, пакуль гаспадар агледзены вырашыў з гасцямі, замежнымі каралямі пагаварыць, ды і выкшталцонымі справамі пачаставацца. Ды музыку паслухаць. І ў гэты час якраз адбывалася выступленне Веленды. Засталося ёй толькі адну яшчэ песню граць ды спяваць, а потым давядзецца пакінуць залу і вярнуцца ў свой пакой у высокай вежы.
Прысела Віленда на краёчак прыступкі сцэны, дзякуй сёння для гасцей гралі лепшыя замежныя музыкі. Іншым разам яна абслухала і наталялася іх выкананнем, але сёння менавіта дзяўчына перажывала за караля Якова, які заўсёды быў такім добрым да яе. Вось каб магла яна дапамагчы яму. Няхай бы знайшоў ён сёння надзейнага пераемніка. Адпачыць яго вялікасці трэба і зняць цяжар каралеўскіх клопатаў. У такіх разважаннях назірала Віленда за гаспадаром, а ён тым часам размаўляў яшчэ з адным родзічам. Вось так пачынаецца гэта казачная гісторыя. Што было далей? Далей вельмі было цікава. Але я ж не буду вам усю кнігу чытаць. Хачу сказаць, што тут такія цікавыя прыгоды адбыліся. Адбылося не проста знаёмства з родзічамі караля, але ёсць былі такія людзі, якія малі намеры не вельмі светлыя наконт караля Якова. Але аб гэтым мы пачытаем з вамі ў наступны раз. А сёння я развітваюся і чакаю вас на канале «Казкі на канапе», каб паслухаць, якія ж падзеі адбываліся ў каралеўскім дварце, у каралеўскім, прабачце, палацы караля Якова далей. Дзякую.